Паважаныя сябры, Христос воскрес! Мы рады павіншаваць усіх праваслаўных са светлым святам Вялікадня і таксама кожнага з вас з міжнародным днём працы. Неяк парадаксальна гэтыя святы супалі ў адзін дзень, і мы прапануем вам адзначыць іх пад добрую музыку. Зараз будзем слухаць нашы народныя спевы ў сучасных аранжыроўках і падводзіць вынікі вашага галасавання. Хутка даведаемся, каго вы больш актыўна падтрымлівалі на нашым сайце www.беларусь.бай. А зараз, калі вы ўжо занялі свае месцы перад экранамі, мы, Вольга Сацюк і Кірыл Ермакоў, пачынаем наш музычны марафон. А вы, як звычайна, слухайце і выбіраеце сваіх фаварытаў. Вось колькі разоў мы папярэджвалі гурт Дэвайсы, што за сваё месца пад сонцам трэба змагацца больш актыўна. На жаль, гэтыя заклікі так і засталіся безадказнымі. Не назбіраўшы галасоў, гурт Дэвайсы сёння пакідае хіт-парад. Адна з Олей развітальны танец. Нешта у Александра Патліса энтузіязм да музычнай барацьбы сышоў на нет. Сёння знакаміты музыкант вымушаны здавольвацца апошнім месцам хіт-параду. Будзем лічыць, што Александр проста ўзяў тайм-аут і рыхтуецца да пераможнага рыўка наверх. Соніка заходзіць, вокны паглядае, Паўлюк на ганулю скоса пазірае. Ох, доля мая, сіні вочы твае, як цябе не бачу, баліць сэрца мае. Ох, доля мая, сіні вочы твае, як цябе не бачу, баліць сэрца мае. Як тая цяцера, што лятаць не хоча, гэтак маё сэрца за табой лякоча. Як я калёсы, што летаць без мазі, я да цябе прыліп, як свіння да гразі. Як я калёсы, што летаць без мазі, я да цябе прыліп, як свіння да гразі. Ой, доля моя, ой, доля моя, ой, мила моя, ой, мила моя. Ой, высок жа высок, як лапаць на печы, а ты мне ўсё кажаш, што я недарэчы. Куплю табе цэбар, пастаўлю ля хаты, хай табе напомніць, што я не жанаты. Куплю табе цэбар, пастаўлю ля хаты, хай табе напомніць, што я не жанаты. Ой, доля моя, ой, доля моя, ой, мила моя, ой, мила моя. Ох, доля моя, сіні вочы твае, як цябе не бачу, баліць сэрца мае. Ох, доля моя, сіні вочы твае, як цябе не бачу, баліць сэрца мае. Ох, доля моя, сіні вочы твае, як цябе не бачу, баліць сэрца мае. На самым шчаслівым 13-м месцы хіт-параду сёння вітаем дэбютанта Дзмітрая Каралёва.
Шчыра кажучы, пакуль вынік не надта ўражвае, але ж гэта толькі першы тыдзень. Будзем спадзявацца, Дмітрый яшчэ назбірае галасоў падтрымку і шэсці ўверх будзе больш упэўненым. Верба ты, верба моя, верба ты, верба моя. Что ж ты не так зелена? Что ж ты не так зелена? Як у Пятровый день была, як у Пятровый день была. Дайте ей солнца ясно, дайте ей солнца ясно. Дайте ей душу тепла, дайте ей душу тепла. Буде она зелена, буде она зелена. Як у Пятровый день была, як у Пятровый день была. Девка ты, девка моя, девка ты, девка моя. Что уж ты не так молода, что уж ты не так молода. Як свайго таткі была, як свайго таткі была. Дайте ёй волю таткіну, дайте ёй волю таткіну, дайте ёй ниву манкіну, дайте ёй ниву манкіну. Буде яна молода, буде яна молода. Як яна у таткі была, як яна у таткі была. Я нават не ведаю, што мне зараз сказаць Владзіміру Пугачу. Музыкант, на якога звыкла раўняюцца ўсе астатнія рок-каманды краіны, ні на адну прыступу так і не сунуўся з 12-го месца. Владзімір, а вам не здаецца, што спачываць на лаўрах пакуль ранавата? Гуляла дзяўчына у вішнёвым саду, гуляла і рвала зялёную траву, шчыпала, кідала аж пад варата. Не смейся, казача, што я сірата. Гуляла дзяўчына в вішнёвым саду, гуляла і рвала зялёную траву. Гуляла дзяўчына в вішнёвым саду, гуляла і рвала зялёную траву.
Об'ехав Россию, села, города, не встретил такую, як ты, сирота. Гуляла дзяўчына в вишневым саду, гуляла и рвала зеленую траву. Гуляла дзяўчына в вишневым саду, гуляла и рвала зеленую траву. Приехал додому аж под ворота. Ой, выйди, дзяўчына, моя сирота. Ой, вышла дзяўчына заплаканая, по личику видно засватаная. Гуляла дзяўчына в вишневым саду, гуляла и рвала зеленую траву. Гуляла дзяўчына в вишневым саду, гуляла и рвала зеленую траву. Сярод усіх музычных жанраў нашы гледачы аддаюць перавагу менавіта романтычным баладам. Вось, напрыклад, Крысціна Святлічная. Высокім месцам яна пахваліцца не можа, але ж застаецца ў нашым хіт-парадзе значна даўжэй, чым усе астатнія ўдзельнікі разам узятыя. Сёння ў Крысціны 11-я прыступка. Слухаем. Вишневый сад так гарно цвіў, там салавейка шабятаў. Дадому я просілася, а ён мяне не адпускаў. Дадому я просілася, а ён мяне не отпускал. Казала я, милый твоя, зерни зара ўжо узышла. Прачнецца мамонька моя, будзе пытаць і дзе была. Прачнецца мамонька моя, будзе пытаць і дзе была. Вишневый сад так гарно цвіў, там соловейка шабятаў. Додому я ішла одна, а ён другую провожал. Моя, не аб тым рэч, дзе ты гуляла цэлую ноч. Чаму расплецена коса, а на вачах блішчыць сляза. Чаму расплецена коса, а на вачах блішчыць сляза. Коса расплетена тому, яе подруга распляла, а на вачах блішчыць сляза. Бо з милым я прощалася, а на вачах блішчыць сляза. Бо з милым я прощалася.
яшчэ адна гісторыя трагічнага зместу. Насамрэч, у тэксце гэтай песні асаблівай катастрофы не адбываецца. Непрыемнасць у тым, што гурт Янкі так і не змог узняцца вышэй 10-го месца. Нават і чароўная скрыпка хлопцаў не дапамагла. Будзем спадзявацца, што вы неяк зменіце лёс гурта. Казаче, не пойду к морю, бо я и молодая, боюсь наговору. Бо я и молодая, боюсь наговору. Не бойся, девчина, не бойся ничего. Казак молоденький, не зробить ничего. Чтоб мати не знала, с кем ночь ночевала. Чтоб мати не знала, с кем ночь ночевала. Ну вось мы і дачакаліся. Зараз будуць танцы. Чамусьці сёння Алена Грышанова так і не змяніла свайго становішча. Яна зноў 9-я. Здаецца мне, што ўвесь запал прыхільнікаў сыходзіць на энергічныя скокі пад песню. Сябры, давайце неяк размяркоўваць сілы, каб іх хапіла і на галасаванне. Двери открывала, ох, тяжело вздыхала. Двери
Вось што значыць на тыдзень адлучыцца з хіт-параду. У мінулую нядзелю Кірыла Ермакова з намі не было, і яго песня тут жа павольна паплыла ўніз. Сёння яна толькі 8-я. Вось быццам бы Кірыл паехаў кудысьці і ўсіх сваіх фанатаў узяў з сабой. І што? Там не было ні тэлевізараў, ні інтэрнэту? Свети сонейка, каб нам было тепленько. Ой да, рей, ой да, рей. Под хатою сидячи, лусту хлеба держачи. Ой да, рей, ой да, рей. Каля наших хлябов, робит солнце поворот. Ой, люли да люли, ой, люли да люли. Каля наших хлябов, робит солнце поворот. Ой, люли да люли, ой, люли да люли. Яєчки качаючи, пісеньки співаючи. Ой да, люлі, ой да, люлі. Мостім кладочку, кличем всіх у хаточку. Ой да, люлі, ой да, люлі. Каля наших хлябов, робить сонце поворот. Ой, люлі да люлі, ой, люлі да люлі. Каля наших хлябов, робить сонце поворот. Ой, люлі да люлі, ой, люлі да люлі. Песеньки співаючи, свято сустракаючи. Ой да, люлі, ой да, люлі. Святі сонейка, каб нам было тепленько. Ой да, люлі, ой да, люлі. Каля наших хлябов, робить сонце поворот. Ой, люлі да люлі, ой, люлі да люлі. Каля наших хлябов, робить сонце поворот. Ой, люлі да люлі, ой, люлі да люлі. Канешне, усе ўдзельнікі хіт-параду чакаюць, што з вашай падтрымкай іх становішча зменіцца да лепшага. Але ж трэба ўмець радавацца і таму, што ёсць. Вось, напрыклад, Оля Сацюк зноў на 7-м месцы і вельмі задаволеная тым, што не трапіла ў спіс лішэнцаў. Ой, Павла горлица лебяду, ой, Павла горлица лебяду, посылала горлика по воду, посылала горлика по воду. Див-див на сяло, і в мір на яго, яна любка яго, яна любить яго, яна пойде замуж за яго. Идите, горлику, не журись, идите, горлику, не журись, на чужие горлицы не дивись, на чужие горлицы не дивись. Див-див на сяло, і в мір на яго, яна любка яго, яна любить яго, яна пойде замуж за яго.
А далей у нас пачынаюцца добрыя навіны. Дакладней, не ў нас, а ў гурта «Дразды». На мінулым тыдні да нас прыходзіў Віталь Карпанаў. Пэўна, жахнуўся ад свайго становішча, засароміў фанатаў, і яны хуценька пайшлі галасаваць. Вынік відавочны, сёння Віталь і кампанія ўзняліся на 6-ы радок. З'яўленне Кейсі ў нашым хіт-парадзе стала нечаканасцю для астатніх удзельнікаў. Спявачка пацясніла ўсіх і апынулася адразу на 5-м радку. На жаль, роўна праз тыдзень яна там жа і засталася. Зараз слухаем вышыванку і чакаем новага воплеска галасавання. Вечарами золакам аж да ранку вышывала дзяўчына вышыванку. Вышывала дзяўчына, вышывала чорную і чырвоную нітку слала. Вышивала дзяўчына, вышивала чорную і чырвоную нітку слала.
now dance. Everybody now dance. Everybody now dance. Dance, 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 dance. Come on, come on. Let's go, let's go. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands, hands, hands up. Ой, пойду я вечером на гулянку, подару я милому вышиванку. Носимося коліко, час кохання, хай согреє сердечко для кохання. Носимося коліко, час кохання, хай согреє серденько. Ой, для кохання. Let's go, let's go. Самая супярэчлівая песня нашага хіт-параду сёння месяца на 4-м радку. Наталья Камісарова зноў заразліва спявае пра тое, што ёй сумна і нудна. Мы працягваем энергічна танчыць, а вы, як звычайна, ідзяце ў інтэрнэт галасаваць за любімую песню. Зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани. О, як же сумно, як вечір стане, зелене листя, білі каштани. О, як же сумно, як вечір стане. О, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забуть і трудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забуть і трудно. Любила хлопця 1,5 року, любила хлопця 1,5 року, любила хлопця 1,5 року, поки не знали вороги збоку. Любила хлопця 1,5 року, поки не знали вороги збоку. А як узнали, розшобітали, а як узнали, розшобітали, а як узнали, розшобітали. Дай Бог вони, щоб щастя не мали, а як узнали, розшобітали. Дай Бог вони, щоб щастя не мали. Добрі сусіди, пійте, гуляйте, добрі сусіди, пійте, гуляйте, добрі сусіди, пійте, гуляйте. Хто ходив в пари, не розлучайте, добрі сусіди, пійте, гуляйте. Хто ходив в пари, не розлучайте.
А зараз у хіт-парадзе адкрыем тройку лідараў і зноў будзем слухаць любімую народам чуллівую баладу. Яна ўжо вядомая да апошняга слова, але ўсё роўна гучыць як бальзам на душу. Я маю на ўвазе Яну Старцеву. Яе песня сёння зноў на 3-м радку. Вы думалі, далей ўсё будзе звыкла і прадказальна? Дык вось, зараз некаторыя слабанервовыя могуць і самлець. На чарзе ў нас другі радок хіт-параду. Паўтараю, другі радок. І на ім сёння Сяргей Славянскі. Сябры, што тут каментаваць, калі вы самі так нагаласавалі? Разом сады цветуць, не ўсе разом осыпаются, не ўсе дзеўкі замуж ідуць. Ой, што любяць ды кахаюцца, не ўсе дзеўкі замуж ідуць. Ой, што любяць ды кахаюцца. Як стаялі над крыніцаю, гаварылі мы сявіцаю, не едзь, мілы, у далёкі край, бо застанеш маладзіцаю. Милый, у далёкі край, бо застанеш маладзіцаю.
Я любил тебя девицею, любить буду молодицею. Жить усё, чакать будешь. Як не станешь ты удавицею. Жить усё, чакать будешь. Як не станешь ты удавицею. Ой, полова всіх садов цвіте, ой, полова осыпается, полова стыд, замуж иди, а полова разлучается, полова стыд, замуж иди, а полова разлучается. Ну хто ж яшчэ мог паціснуць Сергея Славянскага з вяршыні хіт-параду? Толькі той, каго прыхільніцы нярэдка клічуць галоўным рамантыкам усёй Беларусі. Сам Георгій Калдун не вельмі любіць гэты тытул, але ж сёння ён бясспрэчна лепшы. Пливі доля ти з водою, а я следом за тобою. Приплили до бережочку, приплили до бережочку. Дай посели на жвірочку, дай посели на жвірочку, написали по листочку, написали по листочку. Няхай дома не гарують і пасагу не готують. Ти свой пасах прогуляла, ти свой пасах прогуляла. З казаченьком размаўляла, з казаченьком молоденьким под кусточком зелененьким, под кусточком зелененьким. Пливі доля ти з водою, а я следом за тобою, а я следом за тобою.
Сябры, вось таким быў музычны тыдзень на тэлеканале Беларусь-3. І далей галасаванне абнуляецца. І удзельнікі хіт-параду зноў чакаюць вашай падтрымкі. Заходзьце на наш сайт rybelaruсь.by, выбірайце сваіх фаварытаў і падтрымлівайце родную музыку. І пакуль мы яшчэ тут, раім вам звярнуць увагу на сённяшнюю дэбютантку. Спявачка яна зусім яшчэ юная, але ж у сваім узросце дамаглася значна большых поспехаў, чым некаторыя дарослыя выканаўцы. Вітаем у нацыянальным хіт-парадзе Надзею Місякову! Слухайце, я ўпэўнена, гэтая кампазіцыя вам спадабаецца. І на гэтым усё. Яшчэ раз віншуем вас з усімі святамі. Добрага вам настрою! І прыгожых песень. Бывайце!